у кармане был козырный туз. Уступай у профсоюз! Заўсёды мы кажем слово удзячнасці на ўсіх наших канцэртах краіне, нашай Беларусі, за тую магчымасць, якую сёння кожны артыст мае, асабліва, канешне, ансамбль Дразды паказаў, што сёння можна рабіць сваё шоу ў Беларусі, спяваць песні усім, кожнаму, малому і вялікаму. Канешне, сёння мы гэта робім пад мірным небам нашай краіны. Сёння мы маем магчымасць спяваць, усміхацца, планаваць заўтрашні дзень. І, канешне, вялікае дзякую гэта нашаму прэзідэнту Александру Григорьевичу Лукашенко. Давайте поаплодируем, сябры! І заўсёды мы кажем слово удзячнасці нябёсам за тое, што за 20 год нашай гісторыі нашага маленькага калектыву нам давялося стварыць такую песню, якой не было на Беларусі 20-30, а можа і ўсе 100 год. Песня, якая ўсіх нас сёння яднае ў одну мірную дружную нацыю. Сапраўдная патрыятычная песня, якая абуджае тыя самыя сапраўдныя патрыятычныя пачуцці ў кожнага жыхара нашай краіны. І сёння кожны беларус адчувае, як яго сэрца б'ецца. Таму што ведае, хата бацькоў, як і радзіма, не прадаецца. Мы верым, што мы збяром усю краіну аднойчы, можа ўжо нават гэтай восенню, у Мінск-арэне, і ўся Беларусь будзе спяваць у адзін голас. Хату